Державна установа адукації, Новоселковська середня школа, вучень 9 класа Ермолаев Назар. Петро Глебка, смерть солдата. На ратным полі паміраў солдат. Ён мужна біўся да апошняй кулі. Ужо сябры яго навек заснулі. І поруч з імі, і злёгкі ён урак. Але не марна ён надаў сваё жыццё, прастрэліўшы дзесяткі чорных касак. Ён выканаў сумленна абавязак і адыходзіў ціха ў небыццё. І толькі прагна аднаго хацеў в апошні раз убачыць луг зялёны, узяць травінку кволу ў далоні, паслухаць зважны гоман родных дрэў. Ды пуста навакол было зусім. Трава шчарнела, хвоі пагарэлі, пластом ляжалі скошаныя елі, і па зямлі качаўся горкі дым. Як даўнія асілкі з магары, ужо на парозе цёмныя магілы, салдат сабраў астаткі сілы і павярнуўся тварам да гары. Над галавой цямнеў густы блакіт, дзень пагасаў, сонца памірала, за край зямлі павольна адплывала, нібы плыло пад цень магільных пліт. Але яго бяссмертнае святло паружавіла белыя аблокі, пазалаціла неба краі далёкі і кожную пясчынку і сцябло. Нарэшце сонца ўжо зашло на чвэрць. Салдат глядзеў шырокімі вачыма. Якое хараство ў цябе, радзіма, калі ты пышна убрала нават смерць. Я не вернуся больш да родных хат, але жыццё ніколі там не згасне. Красуйся ж вечна, мілы край мой, шчасна. Так, паміраючы, казаў салдат. Мы ўсе памалу прыйдзем к небыццю. Судзі мне, доля, мужнаму памерці і праспяваць перад вачамі смерці апошняй песняй хвалу жыццю.